А гэны уяўляем нямецкі таксама гатунак каралева Ганна. Гэта сярэднерадні універсальны нямецкі гатунак высокай ураджайнасці. І прыгожыя роўныя клубні вось такія. Прыемна браць у далонь. Яна добра таксама ляжала у нас у склепе. Мы ее мылі на зіму. І гэную мылі, і вось гэную. Такая добрая яна захоўваецца. Не боится. Яна прорастае, паспявае за 80-85 дзён. Крухмал у яе 14%. Атрымліваецца добрый густ. І што добра, што мякаць не цямнее пры апрацоўцы. І таму яна заўсёды такая прыгожая. І падыходзіць да салатаў. Колер лупніну яе жоўты. Мякаць таксама жоўтая. Яна прыдатная для вырошчвання амаль усюды. Дзе есть глеба, дзе есть клімат, там прарасце. Але трэба, каб папярэдняе было прарошчванне зроблена і высаджваць у цёплую глебу. Халодную яна не любіць. Гэта нямецкі гатунак, будзем садзіць.